тое, што гэта будзе апошні тэрмін, ну, ёсць за это пэўныя аргументы. Я не магу сказаць, што это ўжо все адназначна вырашана, перадвырашана, але ну, многія звярнулі ўвагу на тое, што з пачатку году з навагодняй свайго звароту тройчы Лукашенко сказаў, што у бліжэйшыя гады прыйдзе новае пакаленне. Ну, так можна зразумець, што размова ідзе пра прыход новага пакалення ва ўладу. Так, ён падобныя рэчы казаў шмат разоў. Казаў, што я ўжо стаміўся ад улады, наеўся ўлады і гэтак далей, але вот так канцэнтравана, так як бы, ну, што называецца, шчыльна, я что-то не прыгадваю, каб это вот так казалася. Акрамя таго, ну, мы бачым, што яго стан здароўя, ну, скажем так, не паляпшаецца. Я не думаю, што маюць рацыю тыя, хто кажуць, што все, ён уже там лезне пры смерці, заўтра памрэ, як ён сам як бы казаў пра гэта, што, маўляў, ну вот чакаюць, калі прэзідэнт здохне, не дачакаецеся, ну, калі-небудзь то дачакаюцца ўсе, як бы все там, як той казаў, будзем. Вось, але, ну, бачныя нейкія прыкметы, што не вельмі ў яго добра са здароўем, і тут варта ўлічваць, што справа не проста вот в стане здароўя, а ў тым, што дыктатура, асабліва так, як ажыццяўляе ён яе, уваходзячы ва ўсе дробязі, ну, это сапраўды трэба жалезнае здароўе, а оно ўжо яго не жалезнае. Магчыма, ёсць нейкія палітычныя чыннікі, нейкія рухі, зрухі в эліце, меркаванні пра тое, што, ну, да, вот час падыходзіць. Вось, і вот як бы сукупнасць гэтых чыннікаў, яна подсказывает, что, ну, прынамсі, это імаверна, прынамсі, это магчыма. Але, ведаеце, да, яшчэ да этого можна дадаць стварэнне ў новым як бы фармаце, ў новай форме усебеларускага народнага сходу. Ну, то есть ён як бы і раней быў, але зараз он уже вот в Канстытуцыі ўпісаны як пэўны інстытут, Лукашенко яго ўзначаліў. Ну, это вот яшчэ адзін як бы цэнтр улады. Пакуль у яго статус, ну, фактычна пятага кола ва ўладным вазку. Но, як у Быкова, бомба чакала сваёй пары. Вот ён створаны дзеля чагосьці, дзеля нейкай патрэбы. Вот. Ну, вот я, дарэчы, таксама звярнуў увагу на цікавую заяву аднаго з прапагандыстаў рэжыма Ігоря Тура, что, а вот добра было б, каб прэзідэнта абіраў вот гэты самы ўсебеларускі народны сход. Дарэчы, сам Лукашенко ў 22-м годзе пра гэта казаў. І здавалася, навошта? Ну, вот ён сёлета паказвае, што выбары можна, як бы, так званыя ўсенародныя выбары, ну, фармальна ўсенародныя, можна зрабіць, што называецца, без сучка, без задоринкі, без ніякіх праблемаў. Але выборы Александра Лукашенко можно так зрабіць. А выборы икса какого-то, скажем, Виктора Лукашенко, я не ведаю, Дмитрия Крутого, не факт, не факт. И тому, я думаю, вот эти заявы, намеки, ну, это так само намеки на то, что некий такі вариант, ну, ён прынамсі абмяркоўваецца, над ім думаюць, як его зрабіць, як да гэтага падрыхтавацца. Але пакуль, зразумела, это ў значнай ступені спекуляцыі, і, дарэчы, не выключана, што сітуацыя будзе такой. Лукашенко, можа, нават будзе паўтараць, да, вельмі цяжка, да, вот новае пакаленне, моладзь жа тут прыходзіць, і ён это будзе паўтараць 25-м, 6-м, 7-м, 8-м, 9-м, а ў 30-м пачухае патыліцу і скажа, не, здароўе яшчэ ёсць, дзякаваць Богу. Гэтыя маладыя, конечно, хорошие хлопцы, но они не потягнуць, не по іх галовах шапка Мономаха. Ай, ладно, пойду, дзеля вас, все.
И все это как бы рассмокчется, рассыплется. Все эти схемы, а как бы белорусский сход, ну так и будет пятым колом. Але ведаеце, тут, як кажуць там в эканоміцы, вот, трэба будзе сачыць за так званымі апераджальнымі індыкатарамі. Справа ў тым, што ну вот, напрыклад, досвед дыктатураў са спадкаемства большасці. Ну, напрыклад, Карея паўночная, Азербайджан, Туркменістан, вот скажем, Ильхам Алиев. Там была же не такая ситуация, что его батька Гейдар просто вот, як бы сказал, завтра будет Ильхам президент. Он его рыхтовал, он его проводил по ступеньках уладной иерархии. Он его там робил, я уже не памятаю, вице-премьером, мэром Баку. То же самое в Туркменистане с Сердаром. Его поднимали по ступенькам. То же самое было с одним Кимом, с другим Кимом. І з цяперашнім Кімам, і з его бацькам. Поступово грамадства прывучалі до того, что вот у вас будет новый батька. Вот сын, и он уже как бы ваш наступный батька. Бывают выключения. Скажем, в той же Сирии, вот Башара, его не рыхтовали. Але там просто атрымалася, рыхтовали брата его старейшего. Брат загинул. И тому, ну, вот как бы, что называется, расклад. И Башар был просто доктором в Лондоне, ну вот батька, так сказать, его выклик. Ну, в принципе, звычайно рыхтуюць. И тому, калі пачнуцца размовы, а может в Конституции, скажем, узрост змяніць. А чему у нас не может быть президент, скажем, 25-гадовый, например? Вот, это будет явно подрыхтовка, да. А чему, вот, например, старшыня Национального олимпийского комитету не может стать, например, изноў помощником таты по, скажем, бяспецы, ці вице-премьером, ці першым вице-премьером, ці яшчэ что-нибудь. И вот калі вот мы убачым такие рэчы, ці нават калі, вот умоўна кажучы, мы заўважым, что, например, ну, изноў же, так бы мовіць, абстрактна, например, Дмитрий Крутей стане резко нашмат больш з'яўляцца на телеэкранах БТ, с какими-то как бы концептуальными промовами почне выступать. Вот его будет больше уже нават параўнальна з Лукашенко. И будет показываться, что Александр Егорович там стратегией занимается, так бы мовить, там, с Путиным, с Трампом, а вот как бы іншие пытания, там, кадровые, ну, вот это уже у нас, вот, Дмитрий крутой, он таки крутой. И вот калі такие индикаторы будут з'яўляцца, можно будет сказать, ну да, ну вот уже бачна, каго рыхтуюць пераезд. Тут таксама, ведаеце, может быть, як, скажем, например, в Китае при Мао, когда он рыхтовал там Лю Шаоци, и это было нават официально обвешчано, что он пераемник. Ну, а потом той авиакатастрофе загинул. Ну, бывает так. Так и тут, магчыма, вот нам покажут какого-то пераемника, а потом высветлится, что, а вот, ну, и в принципе, ж, дарэчы, с Виктором, ну, я не скажу, что так отбылось, но он же был помощник. А зараз он, ну, ніхто, ну, Национальный комитет. Вот, и мы можем нават убачить некалькі таких сцэнараў. Але я думаю, что, ну вот калі такого мы не убачым, калі мы не убачым з'яўлення, вылучэння прапагандай некага другого нумара, то тады, ну, это будет чистая спекуляция. И я думаю, что тады этого и не отбудется. Ну, потому что нельга вот так вот, я кажу, вот этот вариант с Башаром, это хутчэй выключение. Вот я вам привел 3 прыклады: Паўночная Корея, Азербайджан, Туркменистан. Ну, пераемніка заўсёды рыхтуюць. Пераемнік заўсёды як бы вот. Дарэчы, той же Назарбаев, ён же, скажем, Даригу, дачку, зрабіў спикеркой парламента. То есть вот як бы все рыхтуюць. И тому, калі мы падрыхтоўкі не убачым, тады, ну, это будет такая риторика просто. Ну да, вот я старею, новое поколение. Ну, так это он может и праз 5, и праз 10, и праз 15 годов, так бы мовіць, будет паўтараць. Да, вот так тяжко. Ну, что ж, народ потрабуе.
Так что я еще раз скажу, однозначного отказу на это питание нема. Наўрад ці это будзе там, я не ведаю, 26 студзеня ці 25 на выбарчым участку, скажа, все, скончыўся, я уже, можа, мой апошні тэрмін. Такое наўрад ці будзе. Вот. А нават калі будзе, то это не значит, что ў 30-м годзе это будзе паўторана. Мы памятаем, як в 20-м годзе Лукашенко казаў, все, это мой апошні тэрмін. Вот. Але ну, такое вот ўражанне, што зараз імавернасць такога сцэнару, вот я б так акуратна сказаў, яна робіцца большай. Але пацверджаннем гэтага будзе апераджальны індыкатар в выглядзе прасоўвання другога нумару.